Улады ўзяліся за праблему дрэннага паху ў Менску, а менчукі рванулі на Менскае мора, дзе дазволеныя месцы для купання. У Беларусі пачынаецца сезон палявання на мядзведзя і уступныя іспыты для мэтавікоў. А самая вялікая вёска краіны працягвае расці. Вітаю, сябры, Владзіслаў Корсак у студыі. Лайк, падпіска, калі вам бяспечна. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». Сур'ёзная аварыя на Менскай кальцавой. Ёсць пацярпелыя. Раніцаю на 3-м кіламетры вонкавага кальца сутыкнуліся легкавы «Фольксваген» і седлавы цягач «МАЗ» з паўпрычэпам. Паводле ДАІ, 64-гадовы кіроўца легкавіка падчас змены паласы не пераканаўся ў бяспецы маневру і не саступіў дарогі грузавіку, які ехаў у тым жа кірунку. Пасля ўдару аўтамабіль вылецеў за межы праезнай часткі і ўрэзаўся ў падземны пешаходны пераход. Ратавальнікі дэблакавалі кіроўцу і 2 пасажыраў «Фольксвагена» і даставілі іх у лякарню. Нагадваю, што перад тым, як змяніць паласу, неабходна абавязкова пераканацца ў бяспецы манеўру і саступіць дарогу транспарту, які рухаецца без змены кірунку. У Беларусі, у тым ліку ў Менску, спёка. Тысячы гараджанаў адпраўляюцца на пляжы. У сваю чаргу ратавальнікі нагадваюць, што купацца варта толькі ў афіцыйна дазволеных месцах, дзе рэгулярна правяраюць якасць вады і бяспеку. Усяго ў сталіцы адкрытыя 23 пляжы. Найбольшая зона Заслаўскае вадасховішча або Менскае мора. Тут адкрытыя 8 пляжаў з альтанкамі, мангаламі, дзіцячымі і спартовымі пляцоўкамі, а на 4-м пляжы ёсць папулярныя арэлі над вадою. На Цнянскім вадасховішчы працуюць 6 пляжаў з фудкортамі, зонамі барбекю, валейбольнымі пляцоўкамі і дзіцячымі зонамі для навучання плаванню. У Драздах адкрытыя 6 пляжаў з душавымі, кавярнямі і паркавую зонаю, але на пляжы нумар 7 купання забароненае. Возера Камсамольскае прапаноўвае душавыя, навесы і дзіцячыя пляцоўкі, а Крыніца 2 спакайнейшыя пляжы з шэзлонгамі, альтанкамі і ценявымі навесамі. Нагадаю, што катэгарычна забаронена купацца ў Чыжоўскім вадасховішчы. Вадаём тэхнічны і не адпавядае санітарным нормам. Заклікаю быць асцярожнымі на вадзе. З пачатку лета на вадаёмах Беларусі загінулі ўжо 44 асобы, сярод іх 5 дзяцей. Толькі учора 9-гадовы хлопчык даплыў да буйкоў. На зваротны шлях яму не хапіла сілаў і ён пачаў тануць. На шчасце, своечасова адрэагавалі ратавальнікі. Дзіця ўдалося выцягнуць з вады жывым. Дарэчы, вось як сёння выглядае дарога да Менскага мора. Карціна нагадвае цяперашнія чэргі на паліўныя станцыі ў Расіі. Праўда, цешымся, што ў беларусаў усё ж больш прыемная нагода паставіць сваё аўта ў вялізную чаргу. Прыём дакументаў ад абітурыентаў, якія паступаюць паводле мэтавага накіравання, працягнецца да 2 ліпеня. З 4 да 10 ліпеня універсітэты правядуць унутраныя ўступныя выпрабаванні, а да 12 ліпеня адбудзецца залічэнне. Каб удзельнічаць у конкурсе, абітурыент павінен мець дамову, падпісаную з арганізацыяй, заказчыкам кадраў. Для большасці спецыяльнасцяў таксама неабходны сярэдні бал атэстата не ніжэйшы за 7. Аднак на найбольш запатрабаваныя эканомікаю спецыяльнасці гэта не распаўсюджваецца. Сёлета паводле мэтавага накіравання плануюць прыняць каля 6300 першакурснікаў. Самая вялікая вёска Беларусі працягвае расці. Паводле інфармацыі, на пачатак года ў Копішчы, якое, што праўда, фактычна злілося з Менскам, жывуць ужо амаль 25 000 чалавек. Гэта больш, чым у некаторых гарадах краіны. Толькі за апошні год насельніцтва Копішча павялічылася больш, чым на 2500 жыхароў. Імкліва растуць таксама калодзішчы і бараўляны. А вось у лясным упершыню зафіксавалі невялікае скарачэнне колькасці насельніцтва. Нягледзячы на свае гарадскія маштабы, усе гэтыя населеныя пункты афіцыйна застаюцца сельскімі. У Менску працягваецца рэканструкцыя гарадской ачышчальнай станцыі. У Менгарвыканкаме сцвярджаюць, што работы ідуць з апераджэннем графіку. Сёлета плануюць увесці ў эксплуатацыю 2 з 7 чэргаў будаўніцтва, а да канца года распачаць работы амаль на ўсіх участках аб'екту. Пры гэтым станцыя не спыняе працы. Рэканструкцыю праводзяць паэтапна, выводзячы на рамонт толькі асобныя магутнасці. Завяршыць праект плануюць у 2028 годзе, аднак гарадскія ўлады не выключаюць, што работы скончацца раней. Пасля рэканструкцыі жыхарам прылеглых раёнаў абяцаюць пазбаўленне ад непрыемнага паху, які доўгі час ішоў ад ачышчальных збудаванняў.
Што са злачыннасцю ў сталіцы? Паводле пракуратуры, ў Менску няма раёну, які можна было б назваць самым крымінагенным. Аднак ёсць месцы, напрыклад, каля асобных забаўляльных установаў, дзе часцей здараюцца правапарушэнні. За першыя 4 месяцы сёлета ў Менску зарэгістравалі 4621 злачынства. Гэта, маўляў, на 81 менш, чым за такі ж перыяд летась. Скарацілася колькасць забойстваў, цяжкіх цялесных пашкоджанняў і выпадкаў хатняга гвалту. Таксама паменшала злачынстваў, учыненых у стане алкагольнага ап'янення. Паводле пракуратуры зменшылася і колькасць справаў, звязаных з незаконным абаротам наркотыкаў. Украіна нанесла ракетны удар па адным з ключавых прадпрыемстваў расійскага вайскова-прамысловага комплексу заводу «Титан» «Баррикады» у Волгоградзе. На ім вырабляюцца артылерыйскія сістэмы і кампаненты для ракетных комплексаў «Іскандер-М», «Тополь-М» ды іншай зброі, якая шырока выкарыстоўваецца для бамбавання ўкраіны. Расійскія ўлады пацвердзілі атаку на вытворчыя аб'екты ў чырвонакастрычніцкім раёне гораду. Паводле губернатара Волгоградскай обласці былі параненыя 10 чалавек. Украінскі бок заяўляе, што для ўдару маглі быць выкарыстаныя новыя крылатыя ракеты FP-5 «Фламінга». Паводле выдання The Economist, колькасць украінскіх удараў па стратэгічных аб'ектах у глыбокім расійскім тыле працягвае расці, а геаграфія такіх атак істотна пашырылася. Напрыклад, 22 чэрвеня украінскія вайскоўцы атакавалі ракетамі Воронежскі завод паўправадніковых прыбораў «Зборка». 10 чэрвеня удар ракетамі і дронамі быў нанесены па вайсковым заводзе ў расійскіх Чабаксарах і НПЗ Куйбышаўскім у Самарскай вобласці. 29 траўня ў Волгоградзе абстралялі дронамі адзін з найбуйнейшых НПЗ ў Расіі – «Лукойл Волгоград нефтепереработка». У Беларусі ўжо з ліпеня стартуе сезон палявання на бурага мядзведзя. Чыноўнікі сцвярджаюць, што яго папуляцыя вырасла да 700-900 асобінаў. Таму летась від выключылі з найвышэйшай катэгорыі аховы чырвонай кнігі. Аднак навукоўцы звяртаюць увагу, што метады падліку мядзведзяў недасканалыя, а статыстыка за апошнія гады выглядае вельмі супярэчліва. На гэты год ліміт палявання складае 35 асобінаў. Ініцыятыву актыўна лабіяваў сумнавядомы экс-кіраўнік МУС Ігар Шуневіч, які разам з жонкаю пасля ўзяў удзел у латарэі на дазвол адстрэлу мядзведзя. Першага бурага мядзведзя на афіцыйна дазволеным паляванні забілі ў Беларусі 15 ліпеня 2025 года. Тым часам даследаванні паказваюць, што бурыя мядзведзі адныя з самых разумных жывёлінаў. Яны здольныя карыстацца простымі прыладамі, развязваць лагічныя задачы і маюць нюх, які ў 100 000 разоў мацнейшы за чалавечы. Пры гэтым 3/4 іх рацыёну складае раслінная ежа, а на людзей гэтыя жывёліны могуць напасці практычна выключна з мэтаю абароны. Заолагі нагадваюць, што пры сустрэчы з мядзведзям не варта ўцякаць або паварочвацца да яго спінаю. Лепш павольна адысці, захоўваючы спакой. Напады ў Беларусі здараюцца вельмі рэдка і найчасцей звязаныя з абаронаю медведзянятаў або здабычы. Падрабязнасці пра гэтага неймавернага звера чытайце на Belsat.eu. У гарадзенскім заапарку паказалі, як ваўчаняты ратуюцца ад летняй спёкі. Малыя драпежнікі уладкавалі сабе ў тазіку з вадою сапраўдны міні-басейн. Без каментара. На гэтым развітваюся, сябры, стаўце лайки, падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.